У Баранавічах у конкурсе «Аўталедзі-2018» узялі ўдзел сем дзяўчын з горада і раёна. Кожная з іх, акрамя таго, што разумніца і прыгажуня, яшчэ ўзорны вадзіцель, які прытрымліваецца правіла дарожнага руху і не стварае аварыйных сітуацый. В республиканском конкурсе «Автоледи» наш район участвует впервые. Девушки смогут показать не только свой творческий потенциал, красоту, шарм, обаяние, но и также продемонстрировать умение и знания вождения и правил дорожного движения. Кожная з удзельніц пастаралася максімальна праявіць сваю фантазію, каб зрабіць свайго жалезнага сябра адзіным і непаўторным. Машыну ўпрыгожвалі кветкамі, бантамі, вочкамі, губкамі і нават анёльскімі крыльцамі. Дзяўчыны таксама творча прэзентавалі ўласна прыдуманыя дарожныя знакі, чыталі вершы і спявалі песні. Газ в пол до упора, подмигнут светофоры, улыбнусь инспектору, автоледи — это я. Канешне, адной толькі творчай справай не абмежавалася. Удзельніцам патрэбна было таксама адказаць на 10 каверзных пытанняў па правілах дарожнага руху і выканаць такія няпростыя элементы кіравання аўтамабілем, як дыяганальная паркоўка, пад'ём на эстакаду і іншыя. Все-таки девушки, они аккуратнее относятся к вождению, потому что, наверное, они аккуратно, в первую очередь, относятся к своему транспортному средству. Ну, а что касается сегодняшнего конкурса, конкурс прекрасный, организация хорошая, девушки показали свое отличное знание правил дорожного движения и навыков вождения автомобилем. Па выніках конкурсу ў Баранавічах першае месца і тытул «Аўталедзі-2018» заваявала мастацкі кіраўнік Сталовіцкага культурна-дасугавага цэнтра Вікторыя Падмазка. Другое месца ў жыхаркі Баранавічаў Марыны Гамеза. На трэцяй прыступцы п'едэстала кіраўнік фізічнага выхавання Русіноўскага дзіцячага сада Святлана Голец. Я вожу уже 2,5 года. Эмоции, конечно, вообще огромные. Я благодарна всем, кто меня поддерживал. У меня огромная группа поддержки была, и много кто помогал мне. Все украшения для машины, все делали сами вручную, рисовали, красили. Цветы эти огромные делали из обоев и бумаги. Сегодня ровно 2 года, как я имею права. Вождение мне очень нравится. И хотелось бы переломать просто стереотипы мужчин, что женщина за рулем не может быть. Участвую вообще впервые в таком конкурсе, поэтому эмоции зашкаливают. Приятно, что все-таки в первый раз и третье место. Усе пераможцы раённых і гарадскіх конкурсаў «Аўталедзі-2018» у хуткім часе возьмуць удзел у абласным этапе, які вызначыць, хто будзе змагацца за званне лепшага вадзіцеля прыгожага полу ўжо на рэспубліканскім узроўні. Алена Ракуць, Евгений Мороз, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».